ледніковы перыяд скончыўся 150 тысяч гадоў таму. Гэта ж так давно! Нават уявіць складана. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Ой, добрый вечер, сябры! Вы чулі? 150 тысяч гадоў таму! Топа? Трэба дапамагчы, я зараз. Топачка, што здарылася? Я ехал на ровер и раптом бац! Кола повернулася. Ты напалохаўся! Ага, еще вось упал и побил лапку. Так, покажи. Ой, так я осторожно. Ну, нічога страшного, зараз помажем йодом і все загаїться. Йодом? Шипучим? Не хочу, не буду. Ты такой бояка! Йоду напалохаўся! Ой. Я не бояка, просто болюче Ну, будет. потерпи. Щипли! Щипли, поднимите, поднимите! Ой, ай-яй-яй. Так лепей? Ага, дякую, Феечка. Ну, Ой, лепей би ти топа ровером як слід керувати навчився. Я? Да я у нашем дворе найлепший супергонщик. Гэта кола виноватая. Ну на что я на увогуле? Хто його придумав? Без яго б я не упав. Ну ти сказанув. Топачка, каб колы не придумали, ні ровараў, ні машин, нічога б не было. О, і нават сатачных? Вядома. І колясок для моїх лялечок. І колу агляда ў парку, на якім мы так любім катацца, таксама б не было. Гэта была б трагедія. Ого, а ти навошта? Ти хто придумав? Ну, гэта я пагарачыўся. Ого. Дарэчы, а хто яго сапраўды придумаў? А вось гэта добрае пытанне. Мы якраз з Яначкай энцыклапедыю чытаем. Зараз пашукаем. Так, Тут ёсць адказы на ўсе пытанні і пра кола знойдзем. Ну, шукайце, шукайце. так, літара К. Вось знайшла. Ну, читайте хутчэй, хто кола придумаў? Невядома. Чаму? Бо гэта было вельмі даўно, імя вынаходніка згубілася ў часе. Шкода. А калі придумалі? Ёсць? Зараз. Так. Вось, археолагі мяркуюць, што недзе каля 6 тысяч гадоў таму. Ого, давно. Даўно. Тады ж машины з'явіліся. Топочка, ты што? Што? Мы ж з Феечкай толькі што пра гэта чыталі. Машыны з'явіліся ўсяго каля 100 гадоў таму, а тут 6 тысяч. Сапраўды. Розніца? А на што ж тады былі колы, калі не для машын? Шмат для чаго. Людзі з іх дапамогай навучыліся перавозіць грузы. Бо раней даводзілася ці несці, ці валачы іх па зямлі. З коламі намнога лягчэй стала. Насамрэч лягчэй. Ну вось, напрыклад, млын. Хоць вадзяны, хоць ветраны, таксама кола. Ага. А млыны на што? Эх, Топа, не ведаеш? Не. Ну, каб муку молоть з зярнятак. А ти думав, з чаго смачныя булачкі ды пячэнні робяць, а? А, ну тады такія колы сапраўды вельмі важныя. О, а ровер, з якога я сёння зляцеў, калі придумалі? Таксама вельмі даўно. Даўно, але не так даўно, як само кола. 200 гадоў таму. О, можа, вядома, і хто придумаў? Зараз так. Удакладню. Вось, нямецкі вынаходнік Карл фон Дрез. А ён што, драўляны быў, ягоны ровер? Так, і без педаляў. Гэты ровер болей падобны на сучасны бегавел, на якім маленькія дзеткі вучацца ездзіць. Так, вельмі падобны. А потым пачалі з'яўляцца і іншыя ровары. Ого, якія дзіўныя яны былі. Шмат розных ровараў было, пакуль не з'явіліся сучасныя. Як цікава. А пра што вы сёння яшчэ прачыталі у энцыклапедыі? Што 150 тысяч гадоў таму вось тут, на гэтым самым месцы
це бив сніг і льод товщиною з кілометр. Уявляєш? Не може бути. Можа! А чому? Була вельми холодна зима? Гэта зіма цягнулася тысячы гадоў, бо быў ледніковы перыяд. О, мы с тобой, Янка, такі мультик глядели. Смешный, памятаешь? Пам'ятаю! Сур я паляўнічий, а вы мамонты. Уцякайте. Догони. Догоню, зловлю. Ховаюся. Ой, фух. Ну як твоя лапка? Нормальова! Я про її маль забився. Ну, ось і добре. Давайте глядеть мультфільм. Давайте! Ну а зараз хутенько умиватися, чистіть зубки і кластися спать. Фічка, а ви нам перед сном яще криху почитаєте? Енциклопедію про різне винаходництво. Ну добре, домовились. До побачення, дівчинки і хлопчики! Бувайте, сябри! І чаровних усім снов. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесу, смолкли птушек голосы. И буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо, тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.